На сцэне малой залы філармоніі адзін акцёр, спектакль-маналог, размова паміж аўтарам і гледачом. Я упала, нам сказал Леницу про нашу белорусскую, что если сапраўды угледзеться на это наше жыццё и вдуматься на все его великие края, то мимоволі приходит переконание, что сама по себе думка жить на свете вельмі добрая, а не люди часто его пагають, накладаючи на ним потребные путы, отцевраючи его вечные правды и законы, а самый наиважнейший закон життя. Это же людская воля, за якую все мы стали не приблуды якія, а колькі мільённы народ, беларусы, заселяючыя свою вечную батьківщину, Беларусь. Паказаць усю творчую спадчыну беларускага паэта галоўнае ў монаспектаклі, які паставіў беларускі паэтычны тэатр аднаго акцёра «Зніч». За гадзіну можна пачуць біяграфічныя звесткі пра класіка, убачыць сапраўдныя дакументы і пісьмы, якія былі прыхаваны ў архівах. Паэтычны монаспектакль аб'яднаў і некалькі ненадрукаваных раней і малавядомых вершаў паэта. Аўтар інсцэніроўкі, адначасова выканаўца галоўнай ролі, лаўрэат міжнародных тэатральных фестываляў Галіна Дзягілева. Паэзія пачуццяў, эмоцый, глыбокіх разважанняў і перажыванняў – такая творчая спадчына беларускага паэта. У розныя перыяды жыцця пранікнёны лірык станавіўся то паэтам-грамадзянінам, то прарокам, то філосафам. І гэта было адлюстравана ў пастаноўцы.